Добрый день, паважанае спадарства. Гаворыць і паказвае свабода. З вами празкі акцэнт і я, Юрый Дракахруст. А таксама мае калегі Валер Карбалевич, Валер, прывітанне. Прывітанне. І Віталь Цыганкоў. Віталь, прывітанне. Добрый вечер. Спадарства, мы толькі што з вами паглядзелі 4 выступы кандыдатаў у прэзідэнты Сергея Чэрачня, Андрея Дмитриева, Светланы Тихановской и Ганны Конопадской. Ну вот, коли коротко, вот что я, например, запомнил, это Чэрачень подел на свой и чужий бизнес. Дмитриев – это старый президент, як старомодный телефон к кшталту Nokia. Тихановская – это коли ўлада сыдзе, будзе не Майдан, а свята, и Конопадская, ну, я бы отзначил Крым украинский. Вот на что бы звернули увагу в выступах, кто, на ваш погляд, найбольш як бы вот закранул, скажем так, душу народа, ці, принамсі, его часткі. Віталь. Ну, я думаю, тут мы павінны разумець, што нашы кандыдаты ў прэзідэнты, яны ўжо успрымаюцца як з пэўным шлейфам свайго мінулага і ўсяго таго, што зараз адбываецца ў грамадска-палітычнай сферы. І ў дадзеным выпадку гэтыя выступы яны могуць толькі узмацніць альбо аслабіць гэты шлейф, гэта ўспрыняцце. Гэта, я б сказала, нават нейкую гістарычную місію, якую той ці іншы кандыдат на сябе вольна ці міжвольна апрануў. Ну, напэўна, найбольш гэта можна відаць па рэакцыі блізкіх нам сацыяльных сетак, Фейсбуку, напрыклад, там Ютубу, на выступ Ганны Конопадской, паколькі в любым нейкім іншым становішчы, в іншай сітуацыі гэта выступ успрымаўся б як выступ такога кандыдата ад незалежніцкіх прадэмакратычных праеўрапейскіх сілаў, але з улікам той ролі, якую Ганна Конопадская ўжо так ці іначай успрымаецца, як яна грае на гэтых выбараў, ролі, якую якраз значная частка гэтага незалежніцкага прабеларускага прадэмакратычнага праеўрапейскага электарата успрымае яе ролю вельмі негатыўна, то адпаведна і рэакцыі на яе выступы, мне здаецца, што ўжо як бы яна нічым не можа гэту рэакцыю змяніць. Ну, тым больш, што сваімі дзеяннямі, сваімі заявамі, калі яна заяўляе, што яна адна сур'ёзны кандыдат, выказваецца негатыўна пра іншых кандыдатаў, якія намнога больш папулярныя за яе, то вот менавіта такімі заявамі яна больш стварае гэты імідж, а не нейкім выступам, якім магчыма і гучыць вельмі шмат правільных прыгожых рэчаў. З пункту гледжання, калі б взяць чалавеку нейкаму даць, чалавеку, які цікавіцца палітыкай, гэтыя тэксты, напрыклад, выступленні, сказаць, абстрагіруючыся ад прозвішчаў, які выступ был самы грунтоўны, сур'ёзны і, магчыма, нават самы такі, можна сказаць, прафесійны, гэта, напэўна, у Дмітриева. Паколькі, ён сапраўды не проста гаварыў пра праблемы, але прапаноўваў метады іх вырашэння, разумеючы і сітуацыю. І, напэўна, сапраўды за все гэтыя гады, колькі, гавары праўду, мела напрацаваных, скажем, і праектаў, і высокаякасных спецыялістаў у сваіх шэрагах, то все гэта натуральна вайшло, напэўна, гэты выступ, і ён, гэты выступ, был вельмі высокапрацяныльным менавіта з пункту гледжання палітычнага, калі зноў-такі абстрагіравацца ад таго іміджа вольнага ці міжвольнага, які мае кандыдат Андрей Дмитриев. Ну, а самы галоўны кандыдат, напэўна, все-таки Светлана Тихановская. Ці магла яна гэтым выступам развіць свой поспех свайго першага выступу і поспех, скажем, сваіх далейшых пікетаў, прамоваў, інтэрв'ю? Думаецца, што так. Гэты яе выступ працягваў менавіта гэтую лінію, перш за ўсё, на крытыку ўлады, і перш за ўсё на тое, што яна не палітыка, яна вымушана ісці, паколькі так склаліся абставіны, паколькі муж у турме, а краіна загібаецца пад цяперашняй уладай. Яна малявала то, што будзе
яна так цікавы, вот адрозненне ад іншых кандыдатаў. Ну, можа быць, трошкі наіўны, але все-таки, ну, менавіта для свайго электарату намалявала такі, ну, нейкі райскі малюнак будучай Беларусі, якой яна будзе пасля змены ўлады, якой, ну, пераважна все будзе добра. Як казаў, Віталь, як казаў Мартин Лютер Кинг, I have a dream. Вот менавіта, да, I have a dream, што все недахопы сыдуць, а все людзі будуць жыць в дабрабыце і в павазе адзін да аднаго. Вось гэты малюнак яна намалявала, і я думаю, што гэта сапраўды працяг звяртання да свайго электарату, які ўспрымае яе як сваю, менавіта не як мудрага там палітыка з прынцыповымі нейкімі падыходамі, як чалавека, які вымушаны быў вайсці ў палітыку, каб змяніць наша з вами ўсё агульнае жыццё. І тут, напэўна, менавіта нейкімі мудрагелістымі словамі не трэба ёй аперировать, она працягвала маляваць такія вось карціны, па-першае, кепскага жыцця пры цяперашняй улады, і па-другое, таго добрага жыцця, якое будзе, калі гэту ўладу адхіляць. Валер, ну а вот як вы на это глядите? И у меня до вас пытание, вот Виталь кажа, что ну, Тихановская нібито такая простенькая была, як бы, а мне так не подалося. Мне подалося, что вот некие політичные менавіта такие месседжи у ее были, в ее выступе, яких, может быть, не было у іншых. Бо іншие просто рассказывали про некие вот планы, а она, мне здаецца, посылала політичные месседжи. Не? Калі казаць увогуле пра 4 выступы, то мне падалося, што Дзмітрыеў і Ціхановская выступілі нават лепш, чым першы раз. А вось Чэрач і Неканападская, ну, мне падаецца, горш, чым першы раз. Такое маё ўражанне. Што тычыцца Святланы Ціхановскай? Ну, па-першае, глядзіце, яна практычна сёння амаль што вычарпала ўвесь свой рэгламент 25 хвілін, в адрозненне ад папярэдняга разу, калі яна толькі 15 хвілін гаварыла. Так, яе выступ як бы, ну, трапляў у той вобраз, які яна сама сябе стварыла, ці яе паліттэхнолагі. Выступ не палітыка, выступ простага чалавека, жанчыны, якой, ну, не падабаецца жыць у гэтай краіне. І яе словы, яе месседжы гучалі, ну, як не палітычныя, а неяк як, ну, скажем, маральныя, эмацыйныя, як голас простага чалавека, якога дастала вось існаванне ў гэтай краіне. Ну і была першая частка цалкам практычна палемічная. Яна спрачалася з Лукашэнкам. Яна як бы па некім тэзісам, які вылучае Лукашэнка, яго аспрэчвала, маўляў, гэта не мы рыхтуем Майдан, гэта сам Лукашэнка рыхтуе Майдан, які кожны раз пра гэта кажа. І так далей. Вось, што, маўляў, вот пенсіі не будзе, калі Лукашенко сыдзе, яна даказвала, што гэта не... Ну так, то есть, як бы у нас нема дэбатаў, но па сутнасці это былі завочныя дэбаты. Так. Я б нават сказаў, што вось яна здымала тыя, ну як вот на курсах па піару, рэкламе раюць, здымала тыя патэнцыйныя негатыўныя страхі, якія несуць, ну, скажем, нейкія рашэнні. В дадзеным выпадку палітычныя апаненты. Яна, да, крок за крокам по пункту гэтыя негатыўныя страхі здымала, калі мы пераможам, наадварот, пенсіі стануць больш, заробкі стануць больш, все ад таго наадварот, што гаварыў Лукашенко, як правильно Валера заўважыў, да? Так, ну і мне падаецца, што таксама даволі палемічным быў выступ Дзмітрыева. Я згодзен, што ён быў самі яркі, больш яркі, чым папярэдні, тэхналагічны, але ўсё сапсавала ягоныя развагі пра другі тур. Вось як ён пачаў казаць, што вось мы будзем арыентавацца на другі тур, ну, усе папярэднія, як бы яго вельмі добрыя тэзы, гэта ўсё перакрэсліла. Чаму? Ну, таму што все ж разумеюць, што ў Беларусі в сённяшніх умовах другога тура быць не можа па вызначэнню. Значыць, што тычыцца выступа Чэрачня, ну, папярэдні выступ быў больш канцэптуальны.
там ён прапанаваў сапраўды праграму дэмакратычных, рынкавых, ліберальных рэформаў. Сёння ён звузіў свой выступ да аднаго важнага пытання – свабода бізнесу. І, ў прынцыпе, гэтым ўсё і абмежавалася практычна. Ну, магчыма, гэта было свядомая як бы некую сітуацыю пасля выбараў. Что-то не чутно, Валера. Виталь, я вот хочу с вами тогда обмерковать такой момент, что, памятаете, вот коли Кривошеев сустракаўся с Лукашенком, старшыня Союза журналистов, оглядальник БТ, он тогда опубликовал эту как бы социологию там, где это 76% было, памятаете? Конечно. Да, так вот, и памятаете, там в этой аналітычкі, якая была прыкладзеная да гэтых лічбаў, значит, там гаварылася, што вот Черечень и Конопатская – это люди, якія ўвогуле ідуць в гэтыя выборы для реализации своих конкретных як бы палітыка-эканамічных проектаў. Вот. І вот сённяшнія іх выступы ці не засведчылі яны гэта, то есть Черечень скончыў тым, што я буду ствараць вот бизнес-ассоциацию, перамагу, не перамагу, в любым выпадку буду ствараць, а Конопатская обвестила про то, что она стварае партию. И она как бы все выбудовала, так сказать, всю свою промову, вот як, так сказать, як лидер партии фактично. Ну так, неважно, ці гэта в той так званай аналітычнай запісцы, ці то, што пра гэта казалі іншыя палітычныя аглядальнікі, нават незалежныя, што сапраўды, ну, вот для гэтых двух кандыдатаў менавіта удзел у выбарчай кампаніі, ён, ну, менавіта звязаны з пэўнымі сваімі далейшымі крокамі ў палітыцы, з пэўным сваім поспехам, з пэўным развіццём свайго поспеха, калі ўжо мае, што называецца, працоўнай кніжцы такую пазначку, як кандыдат у прэзідэнты. Іншая справа, што гэта зусім не абавязкова, ну, менавіта такім вынікам абернецца. Я маю на ўвазе тое, што, ну, як мне ўжо падаецца, удзел Конопатскай у гэтых выбараў в такой форме, в якой яна, напрыклад, это выбрала, і уже пра тыя заявы я казаў, якія яна гаварыла, то ён ужо, мне здаецца, в пэўным сэнсе, напэўна, прынясе больш негатыву ёй як палітыку, чым пазітыву. І, скажем, жаданне аб'яўленае стварыць партыю, ну, просто цяпер неяк цяжка ўявіць, хто ў гэтую партыю пойдзе і з які патэнцыйныя, скажем, людзі могуць да яе далучыцца, акрамя таго, што людзі з ужо вядомых партыяў, якія, ну, чым-небудзь туды будуць прываблены. То бок, ну, на фоне таго, калі сапраўды в адрозненне ад 15-го года ў шырокім масавым уяўленні стала пытанне, што ідзе размова пра змену ўлады, і многія людзі ў гэта паверылі, і многія людзі лічаць, што гэта выбары могуць прывесці да нейкіх сур'ёзных пераменаў. На гэтым фоне заяўляць пра свае, ну, нейкія дастаткова такія дробныя з пункту гледжання інтарэсаў краіны планы, як там стварэнне партыі ці бізнес-асацыі, ну, людзям можа падасца, што ўсё гэта не салідна і не для таго трэба было ісці ў гэтую кампанію. Але пасля 9-го, магчыма, это стане актуальна, бо перамога Ціхановскай, она как бы не адзіны магчымы варыянт. Ну, канешне, але маецца на ўвазе, што ўсё-такі, ну, нейкае ўспрыняццё гэтай кампаніі будзе такое, што людзі менавіта будуць мерыць кандыдатаў по таму, наколькі ён аддаў усяго сябе, каб, ну, прывесці да змены ўлады, ці ён шоў гэту кампанію, каб свае нейкія там творчыя палітычныя планы ўвасобіць, і тады, ну, гэта наўрад ці будзе выклікаць у людзей вялікую павагу. Валер, а вот цікава, я звярнуў увагу, што вот эти выступы, они як бы обозначили пэўных саюзнікаў, колы саюзнікаў. І асабліва як бы пра гэта гаварыў Дмітрыеў. То есть Дмітрыеў прыгадаў і Бабарыку, прыгадаў і Ціхановскага, і Харышты, і асудзіў. Ён сказаў пра праграму, платформу «Голас»,
давайте региструйтеся, давайте мы покажем, кольки, так сказать, нас. Сказал, что голосуйте, причем он так довольно забавно сказал, голосуйте за кого завгодно, хоть за меня, хоть за Тихановскую, хоть за Череченя, но не сказавши про Конопадскую. Я так само это отзначив, да. Вот, да, вот на ваш погляд, як бы, вот як яны будуць взаимодейничать, Дмитриев и Тихановская, и ці магчыма, дарэчы, што он все ж таки здымецца на яе карысць? Знікае у нас Валер зноў. Да, Валер, что-то не чутно. Не чутно, шкада. Тады, Віталь, раз такая у нас ситуация, працягнем з вами. Вот як вы лічыце, ці магчымая гэтая комбинация, вот, что Дмитрий все ж таки здымецца, и вот як яны взаимодейничают падчас кампании? Ну, мне здаецца, пакуль некага істотнага ўзаемадзеяння няма, але гэта пытанне паўстане, чым бліжэй да дня галасавання. І я б нават сказаў, што процент верагоднасці не нулявы. Маецца на ўвазе, што дастаткова імаверная такая, ну, скажем, развіццё падзеяў, што Дмітрыў зможа зняцца, ён калі як попытны палітык ужо ўсё з гэтай кампаніі выціснуўшы і маецца на ўвазе выступіўшы па тэлебачанню і убачыўшы рэальную сітуацыю, колькі прыходзіць, скажем, на сустрэчы з Тихановскай, колькі прыходзіць на сустрэчы з ім, вот, і ён, можа быць, якраз такая логіка пераможа ў яго, ну, скажем, атачэнні ў яго самога, што зніццё, ну, прынесе больш нейкіх маральных і палітычных дывідэндаў, чым все-таки ісці до конца, невядома для чаго, невядома з якой мэтай. Виталь, ну и я пропоную, давайте больше про широкий контекст поговорим. Вось, на ваш погляд, які вот этот контекст стварыў вот этот каскад акцыяў Тихановскай на мінулым тыдні, які, ну, вся краіна назірала, 10, а нас таким гонором сказала, что вот мы показали, мы, так сказать, продемонстровали. Вот это некая новая реальность, ці, в принципе, этого как бы можно было чакаць? Ну, все-таки с пункту гледжання того, что люди жывуць звычайна даволі кароткай гісторыяй, кароткай памяццю, то гэта, канешне, новая рэальнасць, рэальнасць апошняго дзесяцігоддзя, калі давно Беларусі не збіралася таких, скажем так, много людей. Ну, можно адразу азначыць, что гэта все-таки варта параўноўваць з тым, что гэта, перш за ўсё, легальна дазволеныя пікеты, яны называюцца, хаця яны праходзяць як мітынгі, сустрэчы з выбаршчыкамі. І, ну, гэта нельга параўноўваць, напрыклад, з акцыямі, калі часам параўноўваюць там з акцыямі апозіцыі, которые былі, ну, не зарэгістраваныя, не дазволены, і дзе людзі дакладна ведалі, што за іх можа быць потым пакаранне, оно наступала ў выглядзе сутак і штрафаў і гэтак далей. Так что вот калі правесці эксперыменты, ну, умоўна скажем, уявіце, што в тым жа Магілёве, Гомелі гэтыя акцыі з кандыдатам былі б на нейкім недазволеным месцы, в недазволеным там фармаце, колькі б на іх прыйшло, я думаю, все-таки лічбы былі б меншыя, безумоўна, это варта адзначыць. Але, ну, не трэба быць таким уже скептыкам, сапраўды гэта нешта, ну, не уласцівае Беларусі ў всялякім разе за апошнія дзесяцігоддзя. Людзі кожным горадзе адзначаюць рэкорды там з 90-х гадоў, где там 3, где 5, где 10 тысяч, для этого города гэта абсалютны рэкорд. І галоўнае, што сапраўды ёсць эфект нарастання ў кожным населеным пункце. С кожным днем все больш. Зараз команда вымушана была зрабіць нейкую паузу, але цікава, наколькі гэта працягнецца, где тая столь, пасля якой, ну, скажем, больш якой не прыйдуць людзі, там гэтыя 2-3% ад жыхароў горада. Вось, в любым выпадку, сапраўды, ну,
Можна сказаць, што кампанія разварушыла людзей, кампанія выклікала да палітычнага жыцця тых людзей, якія раней ніколі і ніякім чынам не ўдзельнічалі ў палітыцы. Можна сказаць, што тыя людзі, якія многія тыя, хто крытыкаваў уладу толькі на кухнях, сёння выйшлі, ну, як мінімум, хаця бы на гэтыя дазволеныя сустрэчы з кандыдатам прэзідэнты. Всё гэта ёсць і всё гэта варта адзначыць. Валер, чуете меня? Валер? Валер? Ворагі дэмакратыі не даюць нам з Валерам злучыцца сёння. Відаць так. Добра, спадарства, ну, мы збольшага ўсё ж таки сёння з вами поговорили, проанализовали эту ситуацию. Это такое, что называется, сколаў. Я думаю, что яшчэ будзе пра што пагаварыць і пра гэтыя выступы, і пра наступныя выступы. Ну, а на гэтым сёння да пабачэння, всего найлепшага.